Мініроддом у кватэры. Вікторыя Маліноўская, якая стала мамай адразу трох немаўлят сёлета ў студзені, жартуе так з веданнем справы. Таму што да дэкрэтнага водпуску 10 год адпрацавала акушэркай у маладзечанскім роддоме. Але нават з такім стажам практычнай работы клопатаў з малышамі хапае. Асабліва шмат хваляванняў было ў першыя дні пасля выпіскі. Начныя дзежурства, когда начныя кармлення именно. Ну а так как бы трудности из-за того, что как бы испытываешь материнство, трудности остальные уходят все на второй план. Пакуль тата Юрый зарабляе на сям'ю грошы на маладзеч на мэблі, маме ўправляцца дапамагаюць дзве бабулі і сястра Вікторыі. Малышы пэўны час знаходзіліся і набіралі вагу ў мінскім перынатальным цэнтры. Таму клопаты ўвага ім патрэбна лічы пастаянна. Да таго ж, у кожнага праяўляецца свой характар. Яна патрабуе да сваёй асобы павышанай увагі, Сафія чалавек настрою, а вось Уладзімір радуе ўсіх сапраўднай мужчынскай вытрымкай і спакоем. Хочацца, чтобы ну каждая женщина, которая испытала материнство и ну которая желает, которая может не получается или ну или которая вот задумывается о прекращении беременности, чтобы все-таки беременность развивалась и как бы чтобы родились здоровенькие детки. Все-таки материнство это, наверное, самая главная цель в жизни женщины. Вікторыя і Юрый з дзецьмі пакуль жывуць з бацькамі, але дакументы на будаўніцтва ўласнага жылля Маліноўскія падалі. Словам, звычайныя будні маладой сям'і з трайнымі клопатамі і трайным шчасцем. Алла Маркелова, Лепольд Абтункевіч, МКТВ.